Ну як можна было пакінуць такую недарэчнасць на вокладцы? Нас падхопіць трафік дарог, мы на момант страцім сябе. Постгранжеры гурт Атэста прадставіў паўнафарматны альбом. Гэта дзяўчынкавая музыка з вобразнымі тэкстамі, шчырая, эмацыйная. Шэраг з гэтых песень можна паглядзець у выглядзе кліпаў. У цэнтры увагі тут знаходзіцца Ульяна. Пазнаёміўся я з ёй некалькі гадоў таму. Харызматычная, энергічная дзяўчына, на якую цікава глядзець, і песні з яе проста сыплюцца. Мне здаецца, яе сіла ў тым, што Уля не баіцца памыляцца, тыкаць палкай у розныя ідэі і глядзець, што з імі будзе. Часам атрымліваецца нейкая шляпонь, а ў наступны раз вельмі ўдала. Вось, напрыклад, вылучу песню «Цемра». Я ўсім целам адчуваю яе напругу, але не веру, што аўтары першапачаткова так задумывалі. Хутчэй гэта атрымалася выпадкова.